забыўся. Няма твою тут больш гаспадыні. Няма. Мяу. І не трапі мне нервы. Брысь адсюль. Памерла твоя гаспадыня. А кватэра прадаецца. Не разам жа з табой яе прадаваць. Мяу. Ага, цікавая была б аб'ява. Прадаецца кватэра разам з котом. Вось, павесяліла б людзей. Мяу. Ну што ты ўсё мяу ды мяу? Няма мне цябе куды браць. Тут сям'і цесна, а яшчэ кота дадому прынясу. Не і не. Брыш адсюль, паскуда. Мяу. Продам кватэру тёткі і можна будзе падумаць пра дачу. Даўно хацелася купіць загарадны домік. Эх, як жа добра жыць на свеце. Карр, якая ж я ўсё-таки прыгажуня. На сваім сметніку цудоўны бантик знайшла. Вельмі мне пасуе да твару. О, а хто гэта там на маёй тэрыторыі грабаецца? Здаецца, кот нейкі залез на мой сметнік. Вось я яму зараз настраляю дзюба ў лоб. Гей ты, там, злодзей облезлый! Что ты робишь на моем сметнику? Табе кажу, чуешь? Абармот няшчасны. Гэта вы да мяне звяртаецеся? Да цябе? Да каго ж? Хіба тут яшчэ хтосьці ёсць? Я не разумею вас. Не разумее ён. Зараз я дзёбну по галаве твоей дурной, дык адразу зразумееш. Прабачце, вы мяне ведаеце? Я тебе не ведаю и ведать не жадаю. Дык адкуль же вы ведаеце, што моя голова дурная? О, дык ты яшчэ дурнейшы, чым я думала. Разумная голова по чужым сметніку не бадзялася. А гэта ваш уласны сметнік? Прабачце мне, калі ласка, я не ведала. Ды што ты увогуле ведаеш, кацяня ты облезлая. І ніякай я не облезлая, гэта па-першае. А па-другое. Ну чаго ж ты уже, чаго, не плач. Не цярплю, калі хныкаюць. Кажы, што здарылася. Моя гаспадыня памерла, мяне выгналі з кватэры. Я засталася адна, без прытулку. І я вельмі хачу есці. Ну добра, не хныч. Ну пошукай же там чего. Можа, что и завалялася на моем сметнику. И памятай, мое доброе сердце, я тебе не человек, шкоды не зраблю. Дзякую, паважаная варона, за гасціннасць і дабрыню твоей душы. Але ведаеш, людзі таксама спагадлівыя і добрыя бываюць. Бач ты яе, спагадлівыя. Добра ж яны табе паспагадалі, выкінуўшы на вуліцу. Ну, можа, у іх праблемы былі якісь. Можа, настрой ты сапсаваў, ці яшчэ што? Да, мыкаешься по сметниках, а про людей доброе говоришь. Дивная ты, котенё, неправильная. Гаспадыня моя добрая была, і людзі да яе добрыя прыходзілі. Частавалі мяне, за вушкам часалі, гладзілі. Гладили, частовали. А зараз дзе ўсе твои гэтыя людзі падзеліся? Ёсць добрыя людзі, і шмат. Яны мяне не палохаюць і нават часам падкормліваюць. Ну не сумуй, выжывем як-нибудь. Хутка вясна, на сойніку будешь грэцца, а ежы на сметніку хапае. Завуць цябе як? Василинка, Васильком кликала меня гаспадыня, кветочкой. О, на сметніку з'явілася памыйная кветачка. І зусім не смешна. Ну не крыўдуй, люблю часам пажартаваць. Добра, угаварыла. Ты не памыйная кветка, ты зорка сметніку, васильковае цуда. У мяне справ шмат, я полетела. Хутка буду, не сумуй тут без меня. Смешная ворона і зусім не страшная, а за її грубостью сховано доброе серце.
Добрый день. Мяне зовут Бім. Можна каля вас пагрэцца? А я Василинка. Калі ласка, вядома ж можна. Тут усім месца хопіць. Вас таксама выгналі з хаты? Ды не, я сам уцёк. Вось зараз шукаю новага гаспадара. Утёк? Я б ні за што ад сваёй гаспадыні не уцекла. Яна такая добрая была, такая, што нават перадаць немагчыма. А мой такі злосны і жадны, што зімою і снега не допросішся, не тое што вады. Я спачуваю табе вельмі, але ўсё ж добрых людзей я лічу больш. Згодзін з тобою. Мяне шмат людзей падтрымліваюць. Хто костачку кіне, хто хлеба вынесе, нават і мяса часам перападае. Але вось дадому чамусьці ніхто не бярэ. Можа, магчымасці няма. Не заўсёды, на жаль, жаданні супадаюць з магчымасцямі. Ты права, а давай разам трымацца. Удвоих легчэй жыць. Давай, з задавальненнем. Штосьці на моем сметнику становится тесновато. О боги, поглядите на гэтых душевных хворых. Одного выкинули з дому, другі сам утек, а яны разважаюць про доброту души людской. Вас уже хтосьці, видать, до меня по голове добре тюкнув. Мне и стараться не треба. Частку мозгов певно отбили. Навошта ви так? Вас, мабуть, хтось моцно покривдив, раз ви так думаєте. Мяне, найпрыгажэйшую і найразумейшую варону ў свеце, ды не нарадзілася яшчэ такая істота ў свеце. А ўвогуле, ты хто такі, каб так мяне абражаць? Я Бім, звичайний дворовий собака. Вось, правильно зазначыў, звычайны, а я незвычайная ворона Клара. Пробачте мне, я ні ў кім разе не хотів вас покривдити. Паслухай сюды уважліва, бімбом. Гэта мой сметнік. І усялякіх там бімбомаў, званочкаў я тут не пацярплю. Бімбом, бімбом, у галаве ўжо звініць ад цябе. Вон пайшоў з майго сметніку, пакуль я табе усе астатнія мазгі не выдзёбла, калі там ёсць яшчэ што дзёгці. Паважаная, незвычайная Клара, прабачце майму сябру, ён сапраўды не хацеў вас пакрыўдзіць. Хацеў, не хацеў, а ў яго гэта атрымалася. Клара, вы такая добрая на самой справе. І вельми пригожая, У вас золотое сердце. і блискуче оперення, И вошки у вас такие уважливые. і погляд м'який. Ну хопіць, уже хопіць. Я сапраўды такая, але баюся, што накаркаць і чаго не трэба. Мы не накаркаем. Бо ми мяукаємо і гавкаємо. Лепш зусім замаўчыце, і я стамілася. Мне трэба адпачыць. Шанцуе мне на звар'яцелых стварэнняў, ды двух адразу няправільная кацяня і няправільны сабака. Дзе гэта бачна, каб кот з сабакам сябраваў? Спадзяюся, што больш такіх дурненькіх на маім сметніку не будзе. Ой, добрый день. Я, здаецца, крыла падмарозіў. Зусім не магу ляцець. Можна для вас пагрэцца трошечки? О, накаркала. Яшчэ адно стварэнне на мой сметнік прыбілася. Глянь, вячэра сама з неба упала. Не трэба памыйкі збіраць. Коты не ядуть попугаю. Попугаи добрые и хорошие. Коты любят попугаю. Иди сюда, птушечка, я тебя согрею. Ой, я і забылася, што ты няправільная, дурненькая кацяня з перевернутымі шыворот на вырот мозгами. Як вас зовуть, поважаний попугай? І що з вами здарилося? Завуць мяне Кеша. Я выпадкова вылецеў у акно шматпавярховага дома і не змог знайсці назад дарогу. Вось вам яшчэ адзін прыклад любві чалавечай, дабрыні і спагадлівасці. У мяне была добрая гаспадыня, карміла мяне, даглядала за мной, гуляла, выпускала з клеткі палятаць па кватэры. А вось і далятаўся. А была б твоя гаспадыня добрая і спагадлівая, клапацілася пра цябе, то не забылася б зачыніць акно. Я упэўнены, што моя гаспадыня перажывае недзе і хвалюецца за мяне.
Чакай, хвалюецца. Штось гэта ў мяне на сметніку творыцца. Думала, ёсць дзве няправільныя істоты, а тут трэця на мою галаву звалілася. Таксама няправільна і дурненькая. Эпідэмія, найначай. Ці можа на маім сметніку чорная дзірка, цэнтр прыцягнення блажэных і звар'яцелых? Трэба ляцець адсюль хутчэй, праветрыць мазгі, а то не дай Бог траплю ў цэнтр гэтай эпідэміі. Не сумуй, Кеша, ты уже не один. И не звертай увагу на ворону. Яна не такая уже і злосна, як здається на перший погляд. Яна просто одинокая. Одному на свете жить складано, душа черствее. Я тебе буду согревать свою костью, а голодными мы не будем, не хвалюйся. Дякую вам, мої дорогі сябри. Я так радий, що зустрів вас. Тепер мені нічого не страшно. Вядома, разом мы сила. А там, гляди, и господаров себе знойдешь. Вядома знойдешь, треба только верить. Ой, якая дивная компания. Собака, кот и попугай. Сидят тихо и мирно, в очам своим не верю. Треба их сфотографовать. Закину у интернет, 1000 проглядов будет. Такая веселая и добрая девчинка. Може, нас до себе возьме? Добре було. Цікаво. Чирикають, мявкають, повізвають. Як быццам розмовляють поміж собою. Давайте подойдем. Какие вы хорошенькие. Шкода, что не могу вас взять с собой. У моей мамы аллергия на шерсть и полость. На жаль, яна задыхается в присутствии котов, собак, да и кошек. Але пачакайце, я збегаю додому и принесу вам штосьці смачненькое. Чакайте. Якая добрая девчинка. На жаль, у яе няма магчымасці нас узяць для сябе. Добрая яна, клопотится про свою маму. Не наша гэта гаспадыня, не наша. Карр. Ну что, грибы повесили? Якія грибы? Дзе? Мы увогуле нічога не вешаем. О, боги, якія ж вы ўсё-таки недалёкія. Правильно зауважила поважанная Клара. Мы недалекие, мы за гэты час стали зусім близкие. О, боги, я с вами точно звар'яцею. Повесить грибы, гэта значит повесить носы. А повесить носы, гэта значит засумаваць. Зразумелі, няправільныя вы істоты? Зразумелі, але мы правільныя. Просто мы мыслим по-другому. Вось я и кажу, неправильно вы мыслите. Люди злые, недоброзычливые, и никто вас за себе не забере. Поглядите правде у вочы, и не придется носы вешать. Живите одним днем. Вы jeszcze тут? Вось як добре. Я принесла вам повести. Тебе, котик, колбаски кавалочек. Мяу! Тебе, собачка, мясо на косточці. Гав! А тебе, попугайчик, зернята. Кеша, дякуй. Ешьте на здоровье. Карр. Ой, а про тебе, ворона, я и не ведала. Пробач, другим разом и про тебе не забуду. Ну, мне пора. Обещаю вас наведать. До побачення. Вось самое большее, на что вы можете различивать. А до дома вас никто не возьме, не загляне солнце у ваше оконце. А мы упевнены, что будет свято и на нашей улице. Нельзя тратить веру ни у яких обставинах. А ведаеце, Катя, добры у вас атрымаўся сцэнарый, і назва цікавая, незвычайная. Загляне сонце і ў наше аконца. Дякую на добрым слове, Василь Иванович. Хотелось сапраўды заінтрыгаваць.
І у вас атрымалася. Я думаю, што дзецям спектакль спадабаецца. Я спадзяюся на гэта. Ваш тэатр «Беларуская хатка» заўсёды радуе гледачоў. Згоден, бо тут укладзена мая душа і ваша творчасць. Хоць мы яшчэ і мала часу працуем, толькі 5 гадоў зараз спаўняецца. Ці ж гэта важна колькі? Галоўнае, пра нас ужо ведаюць, да нас прыходзяць, і мы заўсёды рады гасцям. Будзем чакаць прэм'еры. Дзякуй, Каця, за шчырую працу. Усё ў нас атрымаецца. Вядома, атрымаецца. Галоўнае – вера. Ідзіце ўжо дадому, адпачывайце. Пайду, толькі, на жаль, ніхто мяне дома не чакае. Не переживайте, Василий Иванович, загляне сонце і у ваше оконце. Штосьці прытаміўся, ды і дадому ісці не вельмі хочацца. Там цішыня, нават загаварыць няма з кім. Дзіўная карціна, сабака, кот і папугай, у кучу збіліся, мабыць, змерзлі. Што, бедалага, холодно? Цікава, як тебе зовуть? А, буду зваць тебе Васька. Василёк, так мама мяне ў дзяцінстве звала. Ён амаль угадаў маё імя, толькі я кошачка. Можа, гэта мой будучы гаспадар? Ну што, Василёк, ці ты, можа, Васілінка, пойдзеш да мяне жыць? Мяу, а як жа мае сябры? Ну чаго збянтэжылася? Не хочацца, мабыць, сяброў пакідаць. Калі ласка, не пакідайце маіх сяброў. Ну ходите сюда, горомыки, не бойтесь, я вас не покрывжу. А воши, какие у вас жалостливые. Пойдите со мною. Мяу! Гау-гау! Кеша, дякуй. Вот и имя твое ведаем, Кеша. А тебе назову Бимка, не супрать. Гау-гау! Кар, кар, кар. Не каркай, усё во всіх теперь будет добро. Поспеху тебе, ворона. Дякую, что приютила на свою сметнику такую дружную компанию. Пойдемте. Бач ты, а добрых людзей сапраўды шмат. Мабыць, і праўда. Галоўнае верыць, спадзявацца і чакаць. Тады і ў ваша аконце загляне сонце. Кар, кар, да сустрэчы, кар.